каляды, свята масленицу, купальня. Такія вось для ўсіх звычайныя гэтыя народныя святы, так? Вось вы ўсе ходзіце, калядуеце, праводзіце абрад калядавання, так, шчадравання. Але ж на гэтае свята можна яшчэ правесці многа іншых мерапрыемстваў. Напрыклад, вечар варожбаў для моладзі, для падлеткаў, дзяўчат, якія вельмі ім будзе цікава пазнаёміцца з той варажбой, якую праводзілі раней, варажылі на сваіх суджаных. Вось вечар варожбаў можна правесці. Можна правесці абрадавыя вячэры, расказаць дзецям, як гатаваліся абрадавыя вячэры, гэтыя 3 куцці на каляды. Вось, не толькі схадзілі, пашчадравалі і ўсё. Далей, напрыклад, масленка, да? Вось усе вы прыязджаеце к нам на свята. В асноўным гэта вялікае народнае свята, якое праводзіцца ў нас у парку. Вы таксама ў сваіх мястэчках праводзіце. Купальня таксама вы ладзіце, і таксама вы ўсё гэта робіце. Але вось яшчэ ёсць шмат такіх народных свят, якія я не бачыла, щоб ви выкарыстоўвалі. Напрыклад, вось возьмем по календару. Пасля каляд, масленка, пасля у нас вясновыя, гуканне вясны, саракі ёсць такое свята, юр'е ёсць такое свята, якое у аграрным календары у вас, у вёсках можна вельмі шырока праводзіць, і яно таксама вельмі распаўсюджанае. Пойдем, девки, пойдем, девки, каля жито, каля жито. Тине знойдем, каружите, каружите. Ти коника вороного, ти малойца молодого. Пойдем, девки, каля жито, каля жито. Сёння ў дзяржаўнай установе культуры Слуцкі раённы цэнтр народнай творчасці праходзіць семінар-практыкум для работнікаў культуры сельскіх устаноў. Тэма нашага семінара-практыкума народна-абрадавая і песенна-танцавальная творчасць у сучасным фальклорным калектыве, пераемнасць і захаванне традыцый. На семінар-практыкум мы запрасілі 4 фальклорныя калектывы, 2 дарослыя і 2 дзіцячыя. Усім такі знакаміты калектыў, народны фальклорны ячаўскія вячоркі, нам на семінары выканалі некалькі абрадавых песень. Другі фальклорны дарослы калектыў – гэта калектыў фальклорны, таксама гульні і танца «Карагод». Гэта калектыў, які знаходзіцца ў нашым раённым цэнтры народнай творчасці. І 2 дзіцячыя калектывы. Узорны фальклорны калектыў дзіцячы «Вясейка» дзяржаўнай установы адукацыі «Вясейская дзіцячая музычная школа», кіраўніком якога з'яўляецца Ніна Пятроўна Макоўская. Такой, напэўна, адной з галоўных мэт нашага семінара было знаёмства са знакамітым фалькларыстам Беларусі, этнахарэографам, захавальнікам, збіральнікам і пераемнікам традыцый народнага бытавога танца. Мікола Алексеевичам Козенко. Мікола Алексеевич з'яўляецца кіраўніком заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь узорнага фальклорнага гурта «Берагіня». І пераемнікам Міколы Алексеевича з'яўляецца Мікіта Ігаравіч Бараш, які менш чым год займаецца ў нашым цэнтры. Ён сабраў калектыў, фальклорны калектыў гульні і танца «Карагод».
Головною метою, з якою ми сьогодні зібрались у районному центрі народної творчості, це, звісно ж, заховання традицій і передача цієї традиції нашим нащадкам. Ми сподіваємося, що народна культура вона буде жити і, звісно, ми будемо її одержати. Наше сьогоднішнє мероприємство гэтаму свідчить. Тому, звісно ж, ми запрошуємо всіх і танцювати у колективах, приходити у наш районний центр народної творчості, ну і просто займатися популяризацією народного творчества.